Вітаю сябры. Гэта стрым Аба. Напішыце, калі ласка, у чаціку, як нас бачна і чутно. Мяне завуць Воля Бромен, я сяброўка галоўнай управы Аба з Мічыгана. Калі вам бяспечна і вы жадаеце, можаце таксама падзяліцца, адкуль вы нас глядзіце. Таксама я з'яўляюся афіцэркай па публічных сувязях Аба і мадэратаркай сённяшняга стрыма. Сёння на стрыме сябры Аба распавядуць пра свае вынікі года, пра праекты Аба, пра свае суполкі і арганізацыі. Гэты год у Аба быў даволі насычаным, было і шмат праектаў і падзеяў, і нават не толькі пазітыўных падзеяў, але і такая падзея, што як напрыканцы сакавіка лукашэнкаўскі рэжым у Беларусі прызнаў нас экстрэмісцкім фармаваннем. Таму, сябры, паклапаціцеся, калі ласка, пра сваю бяспеку, калі вы глядзіце нас з Беларусі, калі вы збіраецеся ў Беларусь, не стаўце падабайкі, не падпісуйцеся на наш канал, не пішыце каментары. А калі вам бяспечна, то мы будзем удзячны, калі вы падпішыцеся, падзеліцеся і паставіце падабайку. Я потым у чатик мы скінем спасылку на соцсеткі Аба. Таксама, калі вам цікава, падпісуйцеся, глядзіце. Мы нядаўна рабілі шэраг допісаў пра нашы вынікі года у картках, все прыгожа, наглядна, таму глядзіце. І пачынаем мы наш стрым з першай нашай рубрыкі, гэта медыапраекты. І хочу наших гасцей першых прывітаць. Гэта Надзея Нортан, сяброўка Аба з Сан-Францыска і першая прэзідэнтка Аба. Вітанкі, Надзея. Прывітанне ўсім, вітаю Воля, вітаю Наталля, вітаю ўсіх, хто далучаецца да нашай сённяшняга стрыму. І таксама Наталля Гардзіенка. Наталля Гардзіенка, вядомая гісторык, даследчыца беларускай дыяспары, сяброўка Бенім і з нядаўніх пор яшчэ і сяброўка Аба. Вельмі ўдзячныя, Наталля, што нас далучыліся. Вітаю, Ольга, вітаю Надзея і ўсіх, хто слухае і глядзіць гэты стрым. І першы праект медыа, пра які б я хацела паразмаўляць, гэта беларуская Амерыка. Аўтарка і вядоўца гэтага праекта якраз з'яўляецца Надзея. Надзея, раскажы, што гэта за такая беларуская Амерыка і як да цябе прыйшла ідэя зрабіць гэты праект? Ну, назва, насамрэч, з'явілася даўно, і, конечно, не я яе аўтарка, то бок яна так лунае, нават кніга ёсць, якая так называецца, аднайменная. Вось, але, мне вельмі падабалася, то бок вот это просто было назва, яна са мной жыла, вось, і нават калісьці я нейкую Facebook-старонку зрабіла з гэтай назвай, але, неяк яна ў такой больш замарожанай стадыі было. І вось год таму назад атрымалася так, што Аба падтрымала якраз Наталью Гардзіенка яе прыезд у Злучаныя Штаты на канферэнцыю славістаў. Вось, і, неяк так мы з Натальяй, скажем так, больш наблізіліся, да, то бок, ведалі адзін аднаго, але там, яна там дзесьці ў Беларусі, Вільні, я тут, вось, а тут, як бы, такой штуршок адзін да адной, вось, і пасля гэтай канферэнцыі я размаўляла з Ганнай Шарко, вось, і яна мяне якраз натолкнула на такую ідэю, што, можа быць, Наталью папрасіць зрабіць такую лекцыю пра беларусаў ЗША. Вось, і дзякуй вялікі, Ганна, за тое, што, я падумала, клас, вось, думаю, і якраз такі, і назовем мы все это беларуская Амерыка. Вось, то бок неяк яно так даволі все хутка Наталья адразу адгукнулася. Вось, спачатку гэта была першая лекцыя, яшчэ, здаецца, мы ў 23-м правялі першую лекцыю, не памыляюся. Вось, і потым так пагутарылі, дамовіліся, што, было б цудоўна. Па-другое, вырашылі, што няма такого. Так высветлілася, што фактычна такой гісторыі беларускай прысутнасці ў ЗША онлайн, как это было ў лекцыйным выглядзе, так все больш структуравана, няма. Вось. І такім чынам, карацей, запусцілася вось гэты праект «Беларуская Амерыка».
Вось, то бок ён, ну, конечно, гэта нейкая частка, гэта нейкая першая цыглінка, я б сказала, такі фундамент мы складаемся. Ёсць шмат ідэй, як это будзе далей развівацца, ну, але будучыня пакажа. То бок на сённяшні момант Беларуская Амерыка гэта якраз вот сумесны праект АБА і Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку, вось, падчас якога Наталья распавядае пра разнастайныя цікавыя або падзеі, або гістарычныя асобы, якія звязаныя з Беларусю і ЗША. Ну, а я ўжо вяду і пад гэта таксама распавядаю там пра разнастайныя паралелі, да, якія звязаныя, што было тады, вот як па выбарах мы рабілі іх, і то, што адбываецца ўжо ў сучаснасці ў беларускай дыяспоры. Вось такі у нас сімбіёз атрымаўся, поэтому я вельмі задаволена, спадзяюся, што будзем працягваць. Оля? Дзякуй, Надзея. І, Наталя, слова вам. Распавядзіце, калі ласка, пра сябе, пра вашыя планы, чым вы зараз займаецеся і, можа, трошкі пра Беларускі інстытут навукі і мастацтва ў Нью-Йорку. Дзякуй, Ольга. І хочу падзякаваць, канешне, Надзеі за тую прапанову далучыцца да праекту «Беларуская Амерыка», бо больш за 20 гадоў я займаюся вывучэннем гісторыі беларускай эміграцыі і ў тым ліку беларускай прысутнасці ў Амерыцы. Збіралася багата цікавай інфармацыі, якой сапраўды варта і хочацца дзяліцца. Таму спадзяюся, што гэты праект, якім я сёлета прачытала ўжо, здаецца, 6 лекцый, будзе працягвацца далей. І гэта першы наш праект сумесны АБы і Беларускага інстытута навукі і мастацтва, таму крыху згадаю пра гэтую установу. Гэты інстытут адна з найстарэйшых на сёння беларускіх арганізацый у замежжы. Запачаткаваны ён быў у 50-х годах, на пачатку 50-х гадоў, і меў на мэце аб'яднанне тых беларускіх інтэлектуалаў, якія пасля Другой сусветнай вайны апынуліся на захадзе, з тым, каб даваць ім магчымасць публікаваць свае працы, далей нейкім чынам займацца творчай дзейнасцю, ладзіць выставы, лекцыі і гэтак далей. Зразумела, што за 70 гадоў шмат што змянілася. Сёння Беларускі інстытут навукі і мастацтва гэта невялікае кола людзей, якія займаюцца папулярызацыяй гісторыі і сучаснасці беларускага замежжа, беларускай эміграцыі. І ў першую чаргу у выглядзе папяровым, кніжным. Асноўны праект – гэта выданне адмысловага альманаха, адзінага на сёння альманаха запісы Беларускага інстытута навукі і мастацтва, якія мы стараемся выдаваць кожны год і які прысвечаны гісторыі сучаснасці беларускага замежжа. Якраз на пачатку гэтага году, калі казаць пра плён 2024, то на пачатку гэтага года выйшаў вось гэты 43-й нумар альманаху, а на пачатку наступнага года спадзяюся, што выйдзе і ўжо сёлетні выпуск, прысвечаны сучасным беларускім асяродкам у замежжы. Мы папрасілі аўтараў з розных краін, з ЗША, з Канады, з Італіі, з Нарвегіі, з Нямецчыны, з Чэхіі, распавесці пра тое, чым сёння жывуць пасля 2020 года беларускія суполкі. І гэта стала тэмай нумару новага выпуску нашага альманаху. І традыцыйна мы публікуем вялікую колькасць розных архіўных матэрыялаў, звязаных з гісторыяй беларускай эміграцыі ў розных краінах. У гэтым выпуску будзе таксама унікальны матэрыял, гэта ўспаміны жонкі беларускага філосафа, вядомага Ігната Канчэўскага, якія ўпершыню публікуюцца
на беларускай мове, будуць лісты Ларысы Геніюш, будзе матэрыял пра архіў Язэпа Драздовіча і вялікая колькасць іншых цікавых матэрыялаў для аматараў беларускай гісторыі і, у прыватнасці, гісторыі беларускай прысутнасці ў замежжы. Акрамя гэтага альманаху, які выдаецца ад пачатку 50-х, і вось гэты сёлетні нумар, гэта ўжо 44-й. Таксама ў гэтым годзе выйшла вялікая кніга-даведнік, альбом-даведнік, кніга могілак, дзе мы сабралі звесткі пра беларускія пахаванні і тых людзей, якія пахаваныя у 13 розных краінах. Найбольшая частка – это, конечно, беларускія пахаванні ў Злучаных Штатах Амерыкі. Гэта плён некалькіх дзесяцігоддзяў працы розных асобаў. І можна бачыць, як гэта выглядае внутры. Гэтае выданне. Спачатку збіраліся матэрыялы рознымі зацікаўленымі людзьмі з розных краінаў. Потым гэта ўсё апрацоўвалася з пошукамі, у тым ліку генеалагічнай рознай інфармацыі, каб паказаць, як выглядаюць беларускія пахаванні, што яны нясуць, які змест яны нясуць сучаснікам пра тых, хто жыў у розных краінах свету, народжаны ў Беларусі. Гэтая кніга выйшла у рубрыцы «Бібліятэка бацькаўшчыны». Гэта працяг нашай супрацы з былым згуртаваннем беларусаў свету бацькаўшчыны, а таксама выдавецтвам «Камунікат.орг». І на сайце гэтага выдавецтва можна знайсці гэтую кнігу і яе замовіць. Яшчэ адна кніжная цікавостка якраз з'явілася апошнімі днямі. Выйшаў у Беластоку, у выдавецтве «Камунікат.орг» выйшаў таксама том з серыі «Людзі эміграцыі», прысвечаны амерыканскаму беларусу Янку Запрудніку, які адышоў 2 гады таму. Гэта выданне як даніна памяці гэтаму выбітнаму беларусу, у якім сабраныя звесткі пра яго, ягоны біяграфічны нарыс, успаміны розных людзей пра яго, гэтак і тэксты уласна самога Янкі Запрудніка, які быў журналістам і гісторыкам. Тут частка ягонай дысертацыі, тут разнастайныя даследчыя артыкулы, нарысы, ліставанне, ўсё тое, што і вершы, бо ён быў і паэтам, пісаў пад псеўданімам Сергей Ясень. Гэта ўсё тое, што дапамагае ўявіць разнастайную, цікавую, важную спадчыну гэтага беларускага дзеяча. Будуць ладзіцца ўжо ў наступным годзе прэзентацыі гэтай кнігі ў Злучаных Штатах Амерыкі, а сёння яе можна ўжо набыць таксама на сайце бібліятэкі «Камунікат». Спасылку можна будзе атрымаць у каментарах. І у Беларускім інстытуце навукі і мастацтва багата планаў на будучыню, у тым ліку кніжных планаў. Паступова яны будуць рэалізоўвацца, і мы будзем пра іх паведамляць пра гэтыя праекты. Дзякую. Дзякую вялікі, Наталя. Так, там у чаціку вы можаце знайсці спасылкі і на фейсбук-старонку Беларускага інстытута навукі і мастацтва, і вось кнігі, пра якія распавяла Наталя, дзе іх набыць. Гэта ўсё таксама спасылкі ёсць у чаціку, і, магчыма, нават пасля сканчэння стрыма мы прадублюем усе спасылкі і выкладзем іх і пад гэтым відэо, і, напэўна, ў сваіх соцсетках, каб вы маглі паглядзець усё, што вас зацікавіць. Напэўна, мы Наталю адпускаем. Дзякую вялікі за расповед. Мы далей працягнем з надзеяй пра медыапраекты, і далей будзе рубрыка пра літаратуру. Яшчэ адным медыапраектам
я, напэўна, распавяду пра свой праект, аўтарка якога з'яўляюся я. Гэта рубрыка «З намі цікава», якая выходзіць вось на канале АБА. Я беру онлайн-інтэрв'ю у беларусаў ЗША і нават у беларусаў з іншых краін, іншага замежжа. Мы размаўляем пра іх шлях у эміграцыю, хтосьці новы эмігрант, ён распавядае пра нейкія свае складанасці, хтосьці ўжо сталы эмігрант і распавядае пра свае поспехі у эміграцыі. Таксама мы разважаем пра беларускую ідэнтычнасць, як заставацца беларусам у эміграцыі. У гэтым годзе выйшла 14 выпускаў, іх можна паглядзець на вось гэтым YouTube-канале АБА. Заходзьце, глядзіце, розныя людзі, цікавыя, мне вельмі натхняюць увогуле гэтыя беларусы ЗША, і, напэўна, гэта была маёй галоўнай матывацыяй распачаць гэтую рубрыку, каб як мага больш людзей даведаліся, якія ў нас класныя актывісты, якія самаадданыя, неабыякавыя беларусы жывуць у ЗША. Таму глядзіце, калі ласка. Таксама, сябры, хочу звярнуцца, калі ў вас ёсць магчымасць, калі вам гэта бяспечна, падтрымайце збор АБА, які мы распачалі у шчодры аўторак, і ён будзе працягвацца цэлы снежань. Гэты збор ідзе на адміністрацыйныя выдаткі АБА. Сябры АБА — гэта ўсе валянтэры, мы не бярэм себе грошы, але нам патрэбны грошы на функцыянаванне АБА, на прылады, на аплікацыі, плаціць іншыя адміністрацыйныя выдаткі. Таму, калі вам падабаецца, адгукаецца і бяспечна тое, што робіць АБА, зараз у чацік мы скінем спасылку на збор, будзем удзячныя. Не данаце толькі з беларускіх картак, а калі можна, то можна там ананімна ёсць функцыя заданаціць. Так, і наступная наша рубрыка, мы працягнем, да нас з надзеяй далучаецца Наталля. Наталля — сяброўка АБА з Нью-Йорку. Яна сакратарка АБА, а таксама заснавальніца першай у ЗША онлайн беларускай кнігарні. Вітанкі, Наталя. Вітаю. І незадарма я сказала пра кнігарню, бо наступная наша рубрыка будзе літаратура. І таксама мы не можам не падзяліцца адной з вельмі важнай падзеяй, якой мы вельмі ганарымся ў АБА. Гэта выданне перакладу «Марсіяніна» на беларускую мову. Гэтай восенню бестселлер сусветнай фантастыкі «Марсіянін» Энді Уіра выйшаў па-беларуску адразу ў 3 фарматах: папяровым, электронным і аўдыё, дзякуючы супрацы АБА з выдавецтвамі «Гутенберг» і аўдыёвыдавецтвам «Audiobooks by». Галоўным натхняльнікам і куратарам гэтага праекта быў наш Мікіта Белаглазаў. Ён быў сябрам АБА з Сан-Францыска, вось разам з Надзеяй. Потым ён пераехаў у Польшчу, але ён застаецца сябрам АБА, і Мікіта сёння не змог далучыцца, ён у адпачынку. Таму, Мікіта, мы перадаем табе прывітанне ад нас, сумуем па табе. І таксама якраз у рубрыкі «З намі цікава» нядаўна мы з Мікітам запісалі вялікую гутарку, дзе ён распавёў пра аўдыёбукс, якія там навінкі, і ўсе інсайды пра «Марсіяніна» вы можаце паглядзець. Але зараз мы, напэўна, распавядзем такі кароткую версію, як гэта праисходзіла. І я, напэўна, запытаюся ў Наталлі, таму што Наталля разам з Мікітай распачыналі гэты праект і выбіралі, якую ж кнігу перакласці. Наталля, распавядзі, чаму гэта быў «Марсіянін» і з чаго ўсё пачыналася? Ну, ўсё пачыналася, канешне, з ідэі. Ідэю прынёс Мікіта. Мікіта тут рухавік у аўдыёбуксе, ён заснавальнік аўдыёбукс. Зараз гэта вялікі праект, які проста робяць такія рэчы, ну проста яны выдаюць, яны агучваюць некалькі кніг на месяц. Гэта проста тытанічная праца, гэта просто я не магу сабе ўявіць, колькі там людзей, колькі гадзінаў яны там на гэта трацяць. Мікіта даў ідэю, суадносна трэба было выбраць кнігу, якую кнігу будзем выбіраць. Мы з Мікітам прачосвалі некалькі спісаў бестселераў і складалі нейкі такі спіс, вось, ну, такі шорт-ліст, ну, на нашу думку, якія маглі бы зацікавіць дакладна беларускую публіку. Таму што у бестселерах, напрыклад, тых самых амерыканскіх, і умова была, каб амерыканскі быў аўтар, ну, таму што мы беларусы ў Амерыцы. Вось, і такое было, што
з гэтых з кніжак, якія папулярны тут, яны зусім невядомыя там у Беларусі. Мы так, таму мы прычосвалі і самі складалі. Але так як у нас, я не ведаю, я прыхільнік дэмакратыі, спытаць гэтых папулярныя гэтыя меркаванне ўсіх беларусаў, таму мы склалі свой шорт-ліст з 10 назваў, і спыталі у амерыканскай дыяспары беларусаў у ЗША тут праз Facebook суполку «Беларусы ЗША разам лягчэй». І суадносна там беларусы прагаласавалі, і самай адной з топ-3 кніжак была «Марсіянін». Перамагла, правда, іншая, я зноўку забылася, якая. Воля, дапамажы, ты ведаеш лепей. Мне падаецца, там быў код да Вінчы, але я не памятаю, чаму правы на яго не ўдалося атрымаць, а на «Марсіяніна» было даволі лёгка і танна, падаецца, наколькі Мікіта расказваў, таму і выбар паў на гэта. Так, яно было падымальна, таму што яшчэ з гэтымі правамі ёсць яшчэ такі варыянт. Беларусам не вельмі любяць здаваць гэтыя правы, таму што з нас прыбытку не вельмі шмат. То бок, навошта размаўляць з такой нацыяй, якая не зусім размаўляе добра па-беларуску, калі можна там, я не ведаю, з чэхаў ці там з якой-небудзь іншай мовы пераклада адразу там 10 000 зарабіць, вось за адзін кантракт, а з нас там менш 1000 атрымалася, што мы заплацілі вось гэтых вось за правы на выданне, дакладна аўтару самому. Вось, в прынцыпе, вось так вось мы і выбралі, што мы перакладаем, што гэта будзе «Марсіянін». Так, сябры, мы, напэўна, будзем працягваць гэты праект, эту ідэю, таму што яна атрымала вялікі водгук увогуле не толькі сярод беларусаў ЗША, таму, можа, у вас, калі у вас ёсць нейкія ідэі, чаго б цікавага Аба магла перакласці, там, з сучаснай, з класікі, дзіцячай, коміксы, пішыце ў каментарах, мы пачытаем і перададзім Мікіце. Я думаю, што мы зноў з Мікітай што-небудзь прыдумаем. Але гэта цудоўны праект, які, мне падаецца, што можа быць лепей, чым гісторыя пра бульбу, пра Марс, якая вельмі пра чалавека, які вось кому сусветная салідарнасць дапамагла вярнуцца на радзіму, і яшчэ гэта ўсё добра скончваецца, таму набывайце «Марсіяніна». Мы таксама скінулі спасылкі ў чаце, дзе можна набыць папяровую, для жыхароў ЗША можна набыць на літарцы, аўдыё і электронную кніжку, чытайце. І калі мы ўжо пачалі размаўляць пра літарку, Наталя, распавядзі пра сваю кнігарню. Якія там зараз у цябе пляны на будучыню? Што ў гэтым годзе новага было? Ой, кнігарня літарцы зараз ужо 2 гады, і пляны на будучыню працягваць, застацца на плаву і працягваць гэтую дзейнасць, таму што першыя 2 гады былі убытачныя і па правілах ХРС. Калі наступны год таксама будзе убытачны, то гэта ўжо ператвараецца ў хобі, гэта ўжо не бізнес, гэта ўжо хобі, а я вельмі не жадаю, я буду вымушана гэта ўсё зачыніць. Вось, таму вось такі вось пляны, такія крыху скарачаем расходы і не так ужо бегаю за ідэямі і натхненнямі, на жаль, таму што вельмі шмат было чаго жадалася б рэалізаваць, але на гэта патрэбны і выдаткі, і час, і няма на самой справе ні таго, ні другога. А вынікі, кнігарня неяк пакуль што расце. У гэтым годзе мы выслалі новым пакупнікам, дзесьці было 80 новых пакупнікоў, дадатак да тых, хто ўжо вярнуўся з папярэдніх гадоў. Вось, таму крышачку штосьці высылаем, хтосьці цікавіцца, праводзім, ездзім на івенты, вось, на які можам даехаць. Вось, былі ў Таронта, велізарнейшы попыт, але дасылаць у Канаду гэта вельмі часазатратна. Вось, нават не пытанне не ў грошах, а ў часе. Вось, вось такія вось планы, з такіх якіх-небудзь гэтых надзей. Спрабуем сачыць за навінкамі, але ж one-man show, і скарачаючы расходы, выдаткі, яно так не атрымліваецца зусім, і гэтыя навінкі прывозяць своечасова, каб яны яшчэ заставаліся навінкамі, каб людзі не купілі іх дакладна ў выдавецтвах, а купілі праз літарку. Кнігі сюды ідуць ці хутка і дорага, ці вельмі доўга, але ж крышачку танней. Вось так вось.
Дзякуй, Наталя. Ну, я не магу цябе не ўзгадаць пра яшчэ адзін праект, які арганізатаркай асноўнай, натхняльніцай, куратаркай была ты. Ён не пра літаратуру, але ён, напэўна, пра мову і пра свядомасць. У гэтым годзе, сябры, прайшоў беларускі сямейны летнік. Наташа, распавядзі, што гэта быў за летнік, як там все адбывалася? Ідэя летніка пачалася з працы сябровак АБА. Сяброўкі АБА, якой з'яўляюся я і Воля, і Надзея, мы часта ходзім на падвышэнне адукацыі, таму што мы не прафесійныя, мы ў гэтым нон-профіце, мы шмат чаго не ведаем, чаго рабіць, і шмат чаго вучымся з нуля. Вось. І вось проста, каб нават ведаць, каб зразумелі людзі, што вось гэты вось фасад, які бачаць там соцсетак ці яшчэ штосьці, за гэтым стаіць велізарнейшая праца і проста неверагодная колькасць гадзін, якія людзі проста выдаткоўваюць са свайго жыцця. То бок замест таго, каб пайсці там кудысьці патусіць, ты сядзіш і там слухаеш там 3 гадзіны нейкі вебінар і вучышся чамусьці новаму. Дык вось, я ўжо не памятаю дакладна хто, але мне здаецца, гэта была Воля, можа быць, яшчэ Люда, схадзілі на нейкі трэнінг па напісанню праектаў, па пошуку фінансавання, і там была прапанова: напішыце праекты, можа быць, сярод вось удзельнікаў вось гэтага вось навучання, і можа быць, хтосьці выйграе фінансаванне вашага праекта. Сума была даволі вялікая, і яе б хапіла вось дакладна на гэты летнік. Вось, ідэя нейкая, такая вітала, і мы вырашылі напісаць праект. Мы напісалі гэты праект узімку, вось, дакладна, літаральна год таму назад. Пісалі мы яго, я не ведаю, дні 3, напэўна. Вось, падаліся і не выйгралі. Вось. Але калі ты ўжо напісаў праект, ты ўжо дакладна ведаеш, вось па кроках, што трэба зрабіць, каб гэта рэалізаваць гэта становіцца значна прасцей. Мы таксама сустракаліся з арганізатаркай летніку ў Канадзе. Мы таксама праводзілі нейкія беседы з Якавым з Ізраіля, які нам распавядаў, як увогуле будаваць, як увогуле габрэі будавалі, захоўвалі сваю дыаспору, і што мы можам з гэтага досведу таксама пераняць на свой бок. І вось з усяго гэтага ўсё склалася так, што дзесьці за пару месяцаў, вось ужо да лета, мы адшукалі месца, якое мы маглі сабе дазволіць, мы адшукалі людзей, мы адшукалі цудоўнейшую настаўніцу, гэта Юля Букштанович, якая робіць заснавальніца беларускай школкі ў Варшаве. Там людзі ходзяць, дзеці ходзяць у беларускую школу, і таксама яна робіць відэапраект «Раю», адной з песняй якіх стала амаль што гімнам летніку. Песня пра нагу. Вось. І калі ўсё гэта супала, і суадносна нам заставалася яшчэ невялічкая частка гэта фінансавання, і фінансаванне мы таксама амаль што вось літаральна за тыдзень да гэтага ці за 2 тыдні там за летніка таксама адшукалі. І ўсё гэта проста сышлося, і вось такім чынам рэалізаваўся гэты летнік. У сам летнік, суадносна таксама, людзі ўжо склалі свае планы, і за 2 месяца у ЗША амаль што ніхто не плануе ўжо лета плануюць узімку. Суадносна мы не здолелі адшукаць вельмі шмат сем'яў, але 7 сем'яў прыехалі на летнік, сем'і з беларускамоўнымі дзеткамі пераважна. Гэта быў проста найцудоўнейшы вопыт, калі ты бачыш, што ты не адзін такі. Вас шмат, хто гадуе дзяцей беларускамоўнымі. Вось. І на гэты летніку мы ўжо распачалі набор сярод удзельнікаў сёлетняга летніка, і суадносна дзесьці праз пару тыдняў, можа праз месяц максімум, мы дакладна пачнем набор сярод любых, хто ж пажадае далучыцца да наступнага году, таму што ён будзе працягвацца. Гэта не аднаразовы праект. Калі ты гадуеш дзяцей, то гэта праект на некалькі гадоў. Вось, таму суадносна я раю падпісацца на соцсеткі летніка.
і сачыць за аб'явамі, таму што вось літаральна праз пару тыдняў будзе аб'яўлены набор. Месцы будуць вельмі моцна абмежаваныя, таму што я ведаю, што попыт ён большы, чым мы можам прапанаваць месцаў, і суадносна чым раней запісацца і давучыцца да праекта, тым будзе лепей. Вось так вось. Дзякуй, Наталя. І насамрэч это такі натхняльны праект, дзе вось каб захаваць беларускую свядомасць дзеткам, прыязджаць у беларускі летнік, дзе можна адсвяткаваць купалле разам, пазаймацца беларускай мовай, паспяваць, памаляваць, усё гэта на беларускай мове. Але канешне, калі мы адчынім набор, вы можете прыязджаць з дзеткамі з любым узроўнем мовы. Мы разумеем, што это вельмі рарытэтна знайсці беларускамоўных дзетак, таму калі вашы дзеці зусім не размаўляюць па-беларуску, калі вы хочаце, каб яны хоць трошкі чамусьці навучыліся, то прыязджайце ў наш летнік. Дзякуй, Наталя, табе за расповед. Мы, напэўна, цябе адпускаем. Добрага табе дня. Так, калі у вас ёсць якіясьці пытанні па летніку, вы можете прапанаваць нейкую супрацу, там, можа, спонсарства, вы можете праспансіраваць, то пішыце ці ў АБА, ці ў соцсеткі летніка, якія мы скінулі ў чацік, і мы будзем чакаць. Да пабачэння, Наталя. Всё, дзякуй. Так, мы вяртаемся да Надзеі, таму што я хацела ўсё-такі працягнуць гутарку пра літаратуру. І АБА яшчэ зусім нядаўна прычынілася таксама да выдання кнігі, хоць зусім трошкі. Але распавядзі, Надзея, што гэта была за падзея? Да мяне звярнуўся такі чалавек, якога зваць Ігор Случак. Вось, хтосьці, напэўна, чуў, хтосьці не. Ён прамоўтар беларускай мовы, вось, які абаронца, я б сказала, беларускай мовы. Ён гэтым займаўся як у Беларусі, так і зараз займаецца за межамі Беларусі. Вось, з просьбай падтрымаць перавыданне ягонай кнігі, якая выйшла 2 гады таму, якая называецца «10 стагоддзяў дзяржаўнасці і дыскрымінацыі беларускай мовы». І там была шэраг магчымасцяў, то бок розныя сумы, я ўнесла гэта на абмеркаванне ў АБА, на галасаванне, і мы вырашылі падтрымаць, то бок пэўную частку далі на тое, што гэта перавыданне адбылося. Вось, і вось, такім чынам мы спрычыніліся. Дзякуй, Надзея, так, што падзялілася. АБА насамрэч падтрымлівае шмат такіх праектаў, культурніцкіх івентаў. Не пра ўсе мы можам казаць публічна, таму ўсё-такі мы экстрэмісцкая арганізацыя, і не пра ўсё мы можам распавядаць. Але то, што можам, вось, таксама можете паглядзець у нашых выніках года ў нашых соцсетках. І нарэшце апошні літаратурны праект, які звязае мяне, Надзею і Мікіту Белаглазова, пра якога мы казалі раней, гэта літаратура і кава. Гэта, напэўна, мой адзін з улюблёных праектаў, таму што я аматарка беларускай літаратуры, праўда, неафітка, але ж ўсё роўна гэта праект, у які мы запрашаем беларускіх пісьменнікаў і літаратараў. Раз на месяц сустрэчы праходзяць. Яны праходзяць ці ў Zoom, ці гэта нейкі стрым, але калі гэта ў Zoom запіс, мы яго потым выкладаем на наш YouTube-канал. Вы можете паглядзець усе гэтыя сустрэчы, дзе можна людзі прыходзяць, размаўляюць з пісьменнікамі іх улюблёнымі, задаюць пытанні. У гэтым годзе выйшла 12 такіх сустрэч. Гэтыя сустрэчы вось якраз ведуць я, Надзея, Мікіта, вядзем па чарзе. Надзея, ці штосьці можаш ты дадаць пра праект, можа, якіясьці анонсы новенькія? Па-першае, я, конечно, супер шчаслівая, Воля, што у твою светлую галаву прыйшла такая ідэя, вось, і яна там не засталася, а яна выйшла ў свет на YouTube-прасторы, і зараз мы маем такую, беларусы ЗША маюць такую выдатную магчымасць кожны месяц сустракацца з беларускімі літаратарамі, самымі разнастайнымі, таксама з розных краінаў свету.
Мне асабіста вельмі прыемна як гісторыку па адукацыі, што менавіта ў гэтым годзе з'явіўся такі гістарычны плынь, вось, і нават тыя людзі, з якімі я вучылася на гістарычным факультэце, гэта Сцяпан Стурэйка і Алесь Пашкевіч таксама прыйшлі да нас у госці, і мы будзем працягваць у наступным годзе гэту гістарычную плынь, а менавіта ў студзені да нас прыйдзе знакаміты гісторык, папулярызатар беларускай культуры, прамоўтар і гэтак далей, гэта Алесь Белы. Вось. Але ж яшчэ нас чакае вось, на сканчэнні гэтага году сустрэча з пісьменніцай беларускай, якая жыве ў Злучаных Штатах, гэта Тацяна Заміроўская. Вось, так што нас вельмі шмат чаго чакае. І, Воля, я ўсё хацела даўно ў цябе спытацца, які твой быў самы любімы стрым, сустрэча, якая тебе найбольш спадабалася з усіх? Ну, так, зараз я распавяла, і хтосьці там пакрыўдзіцца, калі я выдзелю. Але насамрэч, я думала пра гэта, у мяне, напэўна, няма любімых, таму што мне настолькі гэтыя сустрэчы праходзяць натхняльна. Я вось калісьці глядзела недавно на Літрадыё падкаст з Бахарэвічам, з Альгердам, які сказаў, што ён там у дзяцінстве напісаў ліст нейкаму там пісьменніку савецкаму, і той яму адказаў, і вось ён нібыта прычасным стаў да такога вядомага пісьменніка. Таму для мяне кожны з гэтых людзей гэта настолькі пра Беларусь, настолькі пра нешта вось такое роднае, што я іх усе люблю, гэтыя сустрэчы, мне ўсе цікавыя, і вельмі цяжка выбраць адну, і у нас вельмі утульная атмасфера, таму, сябры, запрашаю, калі вы бачыце аб'яўку, далучайцеся да Зума, там можна нават без відэа, калі вы там не хочаце паказваць там твар ці імя, проста ў чаціку перапісвацца, але гэта заўсёды утульна, цёпла, і гэта вось простыя гутаркі з людзьмі, якія ствараюць беларускі кантэнт, вельмі таленавіты, можна, вось як мы зараз з Надзейкай сядзім і размаўляем, можна прыйсці і паразмаўляць. Скінула спасылку на падтрымку, бо мы вельмі ўдзячны нашым гасцям, што яны да нас прыходзяць, але як прынята ва ўсім цывілізаваным свеце, хочацца не толькі, так сказаць, быць удзячным на словах, але і на справах. Поэтому будем вельмі удзячныя вам за падтрымку нашего проекта, у тым ліку і фінансава, чтобы мы маглі далей і планаваць, і больш заахвочваць беларускіх пісьменнікаў да нас прыходзіць. Дзякуй. Так, дзякую вам, сябры. Любая падтрымка АБА, ці фінансавая, ці рэпост, калі вам гэта бяспечна, ці добрае слова ў каментарах, нам усё прыемна. На гэтым мы, напэўна, скончым нашу літаратурную рубрыку, і да нас, з Надзеяй, зараз далучыцца прэзідэнтка АБА Ганна Шарко. Вітанкі, Ганна. Прывітанне, шаноўныя, і прывітанне ўсім, хто нас глядзіць. Так, і вось Ганна нездарма у нас у прыгожай цішотцы сёння, таму што наступная наша рубрыка, напэўна, мы трошкі ад такіх больш лёгкіх і забаўляльных праектаў перайдзем да сур'ёзнай працы, якой таксама АБА займаецца. Гэта адвакацыя, праца з урадам ЗША. І, напэўна, я задам, так як галоўным таксама куратаркай гэтага праекта у нас з'яўляецца Ганна, распавядзі пра адвакацыю, гэты праект, які робіць АБА. Што мы робім, як і... Дзякую за пытанне. Так, адвакацыя такая справа вельмі марудная ў плане, што гэта ідзе вельмі доўга, вельмі трэба над гэтым працаваць, грукацца ў дзверы, пісаць лісты. А я скажу, што гэты год быў актыўным, не такім магчыма плённым, як мы хацелі, мы жадалі, бо мы разумеем, што сітуацыя ў Беларусі значна не змянілася, то значыцца, нам яшчэ трэба працаваць і працаваць над гэтым, але ў нас ужо былі сустрэчы і ўвесну, і восенню з нашымі прадстаўнікамі афіцыйнымі ў палаце прадстаўнікоў, у кангрэсе, у сенаце, напісанне лістоў у кангрэс, дасыланне гэтых лістоў, таксама праца менавіта наша медыа-камітэта над тым, каб, як кажуць, простымі словамі данесці, як любы чалавек, які пражывае ў ЗША, гэта можа быць беларус, гэта можа быць не беларус, кажуць, беларус па нараджэнню або па выбару, яны могуць таксама дапамагаць у прамоцыі вельмі важных момантаў, а менавіта якіх? Гэта беларуска-дэмакратычнага акта, ён называецца Belarus Democracy, Human Rights and Sovereignty Act,
23-24 года. Скорочна мы яго называем BDA. Вось, ён вельмі сумна выглядае, што ў гэтым годзе не будзе прыняты, але ў нас ёсць вялікая ўпэўненасць у тым, што яго будуць выдадуць, reintroduce, кажуць, у кангрэсе ў наступным годзе, але ўсё ж такі ёсць яшчэ спадзяванне на тое, што здарыцца цуда каляднае і ў гэтым годзе, і будзе прыняты. Тым не менш, гэты акт вельмі важны ў розных накірунках, у тым ліку вызвалення нашых палітвязняў. Гэта, кажуць, такі вялікі маштабны акт, які можна, конечно, яшчэ дапрацоўваць, але ўжо гэта такія зрухі. У нас яго прымалі ў 2004, потым у 2020, вось зараз яго трэба з новымі перавыданнем, з тым ужо, што адбылося ў нашым рэгіёне, а менавіта вайна ва ўкраіне, гэта акт вельмі важны. Хачу сказаць, што нашы намаганні маленькай нашай групы нішто, калі ў нас няма партнёраў, і таму дзякую нашым класным партнёрам Belarus Freedom Forum і астатнім партнёрам, як не хацелася пакуль называць, таму што мы маем экстрэмісцкі статус, і яны могуць папасці пад як нашы саўдзельнікі. Тым не менш, гэтыя людзі, хто нам дапамагаюць, ведаюць гэта. Магу падкрэсліць таксама важнае пытанне, што мы паляпшаем свае навыкі і выпрацоўваем нейкія сумесныя планы, стратэгіі, пашыраем нашу гэтую сетку, гэтую гарызантальную працу з праваабарончымі арганізацыямі ў Еўропе, тут у ЗША, з Policy Advisor арганізацыямі, каб менавіта быць ужо больш прадуктыўнымі, разумець, як працуе гэты арганізм палітычны, як то ўсё адбываецца, тут займае час. Ніхто з нас не з'яўляецца прафесійнымі палітыкамі або менавіта ў гэтым плане у асацыяцыі адвакатамі, таму мы ўсё вучымся разам, мы навучаем астатніх. Нам вельмі важна дасягнуць большасці людзей менавіта ў суполках, каб людзі зацікавіліся, што менавіта ісці да сваіх афіцыйных асоб гэта не страшна, гэта абсалютна нармальна, гэта важна, і нам трэба, каб разам нешта прасунуць, прамоўцыю нейкую зрабіць, адвакацыю за нашы правы, падымаць беларускае пытанне. Гэтым займаецца не толькі Светлана Ціхановскай офіс, або палітыкаў Лябедька ці Валера Кавалеўскага. Гэта наша ўсіх сумесная праца. Таму мы толькі, як кажам, маленькай лыжачкай падскобліваем гэты вялізны пірог пад назвай амерыканская палітыка, для таго, каб на нас заўважылі, наша беларускае пытанне было ўзнята ў СМІ, і вось для гэтага нам трэба сумесная праца. Падводзячы гэта, кажу, што вынікі ў нас пакуль што не такі плённы, як мы хацелі, але мы прасоўваемся, гэта сумесная штогадовая праца, якую мы спадзяемся зацікавім большую таксама колькасць людзей, чым сёння прысутнічае на гэтым стріме, і нават значна больш, чым сёння гэта глядзіць. Таму адназначна усе, хто можуць, беларусы па нараджэнню або па выбару, далучайцеся, дапамагайце нам у прамоўцы беларускага дэмакратычнага акта, і важнае пытанне вызвалення нашых палітвязняў, менавіта такога, як Алесь Беляцкі і ўсіх не менш значных астатніх беларускіх беларусаў. Дзякую, Ганна. Так, сябры, я ведаю, што наколькі страшна, калі мы беларусы, і нас там з дзяцінства мы жылі ў краіне, якой ты ведаеш, што ты не можаш ні на што паўплываць, і страшна ісці да тых чыноўнікаў, таму што там цябе ці пашлюць, і гэта будзе нейкая клоунада. Але ў Амерыцы гэта працуе, і кожны чалавек, які жыве ў Амерыцы, нават калі вы не грамадзянін, вы маеце права звярнуцца да свайго прадстаўніка кангрэса, да сенатара па любому пытанню, і яны абавязаны вам адказаць, таму што вы патэнцыйныя выбаршчыкі. Так, Амерыцы, як мы ведаем, выборы не фальсіфікаваны, рэальна, і тут змагаюцца за кожнага чалавека. Таму трэба пераборваць сябе і намагацца дабівацца сваіх правоў і то, чаго мы хочам, каб беларуская павестка заставалася ў амерыканскім паветры. Я хочу дадаць, што гэта не трэба пераборваць сябе, это дастаткова цікавы працэс. Як вы гэтым пачынаеце займацца, вы адчуваеце таксама, што у вас ёсць правы, вы тут значны, у вас ёсць нейкая вага. Не проста у вас ёсць пашпарт, і пра вас забыліся. Тут сапраўды вы можаце практыкаваць свае грамадзянскія правы.
Так, сапраўды мы якраз вось год назад з сябрамі абра ўпершыню пабывалі ў кангрэсе ў будынку, там хадзілі да сенатараў, да прадстаўнікоў, і гэта было настолькі натхняльна, што ты проста прыходзіш, цябе ніхто там не спыняе, коса не глядзіць, і ты друкаешся ў дзверы, адчыняюць, і з табой размаўляюць, і ты як бы чалавекам сябе адчуваеш, і пасля гэтага менавіта, напэўна, мы і натхніліся, што трэба нам трошкі вучыцца, больш уключацца ў гэтую працу і натхняць іншых. Менавіта, так. Я зараз далучу зноў Надзею, і я ведаю, што Надзея таксама займалася пытаннем адвакацыі, звязаным якраз з Алесем Бяляцкім. Распавядзі нам, Надзейка. У гэтую восень Алесю Бяляцкаму споўнілася 63 гады, 3 з якіх ён апошняе адсвяткаваў якраз у зняволенні. І звярнулася да мяне спачатку прадстаўнікі вясны праваабарончага цэнтру, каб нейкім чынам, скажем так, прывабіць больш увагі да Алеся Бяляцкага. Ну, конечно, менавіта таму, што ён ўсё ж таки нобелеўскі лаўрэат, які зараз знаходзіцца за кратамі і атрымаў сваю нобелеўскую прэмію, таксама знаходзячыся ў зняволенні. І мы абмеркавалі ў АБА гэтую прапанову і прыйшлі да высновы, што, напэўна, найбольш такім будзе такой акцыяй добрай салідарнасці і каб прывабіць увагу і каб ад гэтай увагі было нейкае дзеянне, да, то бок коэфіцыент палезнага дзеяння, гэта якраз такі стварыць такі адкрыты ліст да прадстаўнікоў кангрэса ад беларусаў ЗША з заклікам аб вызваленні Алеся Бяляцкага і таксама ўсіх палітычных вязняў Беларусі, і зрабілі такую вялікую, наколькі ўдалося, інфармацыйную кампанію, стварылі рэзіст-бот, і беларусы пачалі далучацца. Зноў-такі, да, вяртаючыся да слоў Ганны і Волі, па гэтай кампаніі, мяркуючы, можна сказаць, да, які ў нас ахоп, да, то бок гэта каля 300 чалавек далучылася і падпісала гэты ліст. Гэта значыць, што гэты ліст пайшоў да іх кангрэсменаў і сенатараў. І гэта, конечно, зусім малая, невялічкая колькасць людзей, але ўсё ж такі гэтыя людзі гэта зрабілі і падпісалі, за што мы, конечно, безумоўна, вельмі удзячныя. І такім чынам мы падтрымалі і Алеся Бяляцкага, вясну, і атрымалася класная калабарацыя. Спадзяюся, штосьці будзе на будучыню, і заклікаем, конечно, безумоўна, удзельнічаць у такіх кампаніях і пісаць сваім прадстаўнікам у кангрэс, як і да сенатараў, так і палату прадстаўнікоў, з заклікам дапамагчы нашай Беларусі. Дзякуй. Так, Надзея, ну і каб уже далёка ты не адыходзіла, распавядзі, калі ласка, я ведаю, што ты удзельнічала якімсьці чынам датычная да ў гэтым годзе да працы ў стратэгічным дыялозе. Непасрэдным чынам, потому что я удзельнічала ў самым першым стратэгічным дыялозе, які адбыўся год таму у Вашынгтоне, як працяг, гэта было 2 дні, а потым уже праца ішла, безумоўна, па працоўных групах. Было 6 трэкаў, 6 працоўных групаў. Я удзельнічала ў групе гэта беларуская ідэнтычнасць, дыяспара, культура, адукацыя. Куды потым далучылася таксама Тацяна Кулакевіч, і мы якраз такі ад АБА удвох там працавалі, да, то бок гэта сустрэчы з прадстаўнікамі амерыканскага ўраду, Zoom онлайн сустрэчы, распрацоўка разнастайных прапаноў, працоўных дакументаў і гэтак далей. І літаральна напярэдадні ўжо непасрэдна самого стратэгічнага дыялога, які адбыўся зараз у Вільні, была створана такая вялікая інфармацыйная даведка, але яе нехта пісаў. І якраз такі сярод амаль 20 чалавек мы таксама удзельнічалі ў напісанні гэтага, то бок фактычна ў падрыхтоўцы. А ўжо на месцы агучвалі гэтыя тэзісы некалькі чалавек. Так што мне здаецца, гэта класна, што беларуская дыяспара ў ЗША, у дадзеным выпадку АБА, таксама ўдзельнічае ў стратэгічным дыялозе, які, як я нагадаю, прадстаўлены з боку Злучаных Штатаў урадам ЗША, і ўпершыню увогуле за існаванне гэтага фармата стратэгічнага дыялога
іншы бок, іншую краіну, ў нашым выпадку Беларусь, прадстаўляюць не афіцыйны ўрад, а група прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, самых разнастайных, да, то бок пачынаючы ад офіса Светланы Ціхановскай, праходнага кабінета, каардынацыйнай рады вось з АБА у гэтым таксама дыялозе прымала удзел Марыя Ефімова, якая зараз знаходзіцца ў каардынацыйнай радзе. Вось. Ну і таксама шэраг самых разнастайных арганізацый грамадзянскай супольнасці, то бок гэта вау, ну то бок гэта насамрэч вялікі давер да нас з боку ўраду США. Ну і, конечно, мы ўсе вельмі спадзяемся на плён будучыні ад гэтых перамоў. Так, дзякую, Надзея, за расповед. І ў тэму, напэўна, пра салідарнасць, пра адвакацыю. Я, напэўна, спытаюся у Ганны, бо я ведаю, гэта быў адзін з, як ты, Ганна, сказала калісьці, што это быў адзін з больш натхняльных івентаў у гэтым годзе. Гэта удзел у украінскім саміце. Распавядзі нам пра яго. Так, дзякую, да. Ukraine Action Summit праходзіў напрыканцы верасня. Я туды запісалася, гэта была дастаткова адкрытая магчымасць, калі вы зайдзеце на American Coalition for Ukraine.org, там якраз і знаходзіцца уся інфармацыя пра іх саміты. Гэта быў іх 5-й саміт адвакацыі за Украіну, украінскія пытанні. Вось, было каля 300 больш 500 дэлегатаў, то бок людзей, які прыехалі, было каля 300 сустрэч менавіта ў кангрэсе, то бок настолькі такі маштаб. Калі я была ў зале, мне было цікава, калі запыталіся, колькі тут украінцаў, і падняла 50% людзей у зале руку, і астатнія сказалі, што як за Украіну, падтрымліваюць Украіну. Вось, я там пазнаёмся з шматлікімі цікавымі людзьмі, з арганізатарамі, з прадстаўнікамі украінскіх менавіта праваабарончых арганізацый, рэабілітацыйных цэнтраў, каго там, кажуць, толькі не было, ў плане каму баліць за Украіну, той там быў. Вось, па магчымасці, хто даехаў, гэта было цікава, як это было арганізавана, нас такі ўзровень, я ведаю, што тых 5-й, там не 100-й, але ўзровень, як кажуць, натхніў тым, што якая была падрыхтоўка ўсіх дэлегатаў. Я была часткай нью-джерсійскай дэлегацыі, бо я ў Нью-Джерсі жыву, і менавіта як падавалася, як тлумачыліся палісы з гэтыя, якія акты важна, каб яны былі прыняты. Ўсё гэта, дарэчы, знойдзеце іх на гэтым сайце, каб не паўтарацца. Там адзін з тых актаў, которые яны зараз апошні прасоўваюць, гэта The Stand with Ukraine Act 2024, вельмі важны для Украіны, і яны яго ўсё больш і больш прасоўваюць, і, як кажу, ціснуць з усіх бакоў, як толькі магчыма, да таго, як адбудзецца студзень, інаўгурацыя. Таму, хто зацікаўлены, можа памагчы ў гэтым менавіта таксама лістамі, званкамі сваім афіцыйным асобам, прадстаўнікам у кангрэсе. Вось, і што мне яшчэ захапіла, я была, напэўне, адзіная з беларусаў, больш беларусаў, акрамя тых, хто працуюць у гэтых арганізацыях, менавіта беларускіх арганізацый, прадстаўнікоў не было у гэты раз. Я ведаю, што мінулыя разы былі там з базы, былі з арганізацый яшчэ, не памятаю назву, там таксама беларусы працуюць з Флорыды, але у гэтым годзе я была адна, і было такое цікава, што людзі спачатку на мяне глядзелі з такім здзіўленнем, што вось которые сустрэчы, тут не шмат беларусаў, але там ёсць такія беларусы, там гэта партнёры ўжо украінцаў, а я мне няма партнёраў, ні мужа, ні жонкі ў гэтым плане украінскай, і я была там, мне баліць, і мы так размаўлялі, я па-беларуску, яны па-украінску, яны захапляліся, мы так добра пасябравалі. Я спадзяюся, што была добрым дадаткам да каманды нью-джерсійскай, і мне вельмі спадабалася, як людзі напрыканцы ўжо мяне праважалі, спрымалі як сваю родную, давалі мне падарункі, і гэта так мне натхніла за тое, што я таксама хачу, каб у беларусаў такога маштабу адбываліся сустрэчы, канферэнцыі, і у нас былі дэлегаты з розных штатаў, і каб мы не баяліся, каб у нас вось гэта было больш з'яднання, сіла, моцы на тое, каб
мы прасоўвалі нашу павестку дня, незалежачы, як бы яны ўсе, большасць з іх украінцы, амерыканцы, ўжо з амерыканскімі пашпартамі, але пра радзіму не памятаю, так мне б хацелася, каб усе беларусы натхняліся такім, і мы сустракаліся, мы ладзілі такія сустрэчы. Спадзяюся, што у АБА будуць яшчэ больш валанцёраў і людзей з ідэямі і спонсараў, што мы таксама зможам зладзіць такога ўзроўня мерапрыемства. Вось. Дзякуй, Ганна, сапраўды вельмі натхняльна. Мы бачым, як у цябе гараць вочы, і спадзяемся, у наступным годзе мы разам з сябрамі АБА і з іншымі партнерскімі арганізацыямі працягнем тэму адвакацыі. Я зноў далучаю да нас Надзею, і мы распачынаем новую рубрыку пра дыяспаральную тэму. Акрамя Надзеі таксама да нас далучаецца і Марыя Яфімова, сяброўка АБА з Сан-Дыега і дэлегатка каардынацыйнай рады. Вось пра цябе якраз Надзея казала трошкі раней. Вітанкі, Марыя. Прывітанне, дзяўчаты, прывітанне ўсім. Так, і напэўна пра працу з дыяспарамі я, напэўна, перадам слова ізноў Надзеі. Можа, нам распавядзе, якія тут былі культурніцкія івенты, туры ў дыяспарах і што адбывалася ў гэтым годзе? Дзякуй, Воля. З прыемнасцю распавяду. 2024 год быў супер, пачатак быў вельмі насычаным, і распачаў яго якраз такі тур Юрыя Стыльскага. Гэта быў першы тур, які адбыўся ў 5 гарадах. І Юра, конечно, зажёг нас по полной программе. Ды так зажёг, что нам не хапіла аднаго тура, бо толькі ў 5 гарадах ён выступаў. І напрыканцы года, уже ў лістападзе, у кастрычніку, Юра прыехаў да нас яшчэ раз. І ўжо зладзіў тур на 14 гарадоў. У якім таксама прымалі сябры АБА удзел. І адразу яны нават перасекліся ў Нью-Йорку, што было вельмі так, натхняльна і сімвалічна. Адразу пасля яго прыехаў да нас Маляваныч, актор Александр Жданович уже са сваім калядным турам з батлейкай. І гэта, конечно, было просто штосьці неверагоднае. Дзеці, бацькі, усе адчувалі сябе дзеткамі, таго самага, узгадваючы таго самага Маляваныча, на якім, фактычна выхоўваліся шмат пэўная генерацыя дзетак, які ўжо зараз дарослыя. І гэта было, конечно, цудоўнае супадзенне. Маляваныч праехаўся па 13 гарадах, сказаў, што адчуваў сябе нейкай папялушкай, бо яго проста перадавалі як такі этот скарб, хрустальны сасуд з горада ў горад, і он не мог усё паверыць, што гэта ўвогуле адбываецца. Так яму спадабалася. Хочу сказаць, што он супер хваляваўся і не верыў, што гэта ўсё праўда, што гэта ўсё будзе. І потым, калі ён уже сюды трапіў, кажа, штосьці неяк не марыў, што такое адбудзецца. Спадзяюся, што гэта не апошні раз Маляваныч да нас яшчэ прыедзе. Потым адбываліся, я ведаю, што разнастайныя туры, то бок і спадара Сергея Башлыкевіча, прыязджаў Джей Морс, гэта ладзілі іншыя арганізатары, але некаторыя сябры АБА таксама ў гэтым удзельнічалі. І гэта, конечно, клас просто, што столькі ўсяго за год. Магчыма, тых, хто слухае нас там з Варшавы або з Вільні, падумаць, там 4 ці 5 тураў, што такое. Але, просто зразумейце тое, што раней просто такога не было. Просто не было. Літаральна некалькі, раз там, у некалькі год мог прыехаць нейкі артыст, музыка, спевак, але ягоныя
выступы адбываліся літаральна там у 2-3 гарадах, не больш. А так, чтобы там 10, 20 і гэтак далей, то, конечно, не было. Мы вельмі ўдзячны, што зараз з'явілася такая магчымасць. Ну, у тым ліку, конечно, дзякуючы і АБА, дзякуючы знаёмству, гарызантальных сувязяў, які у нас ёсць. Вось. Ну і таксама хочу сказаць, што нас чакае ў наступным годзе, прынамсі з таго, што ўжо дамоўлена і будзе дакладна. А 2025 год распачне з калядным сваім турам, каляд 2025, Сяржук Доўгушаў, які ўжо даволі добра знаёмы амерыканскай публіцы, публікі у ЗША. Вось, так што, калі ласка, 8 гарадоў, сачыце за абвесткамі, будуць мець такую выдатную магчымасць адсвяткаваць каляды з Сяржуком Доўгушавым. У яго новая праграма, вось, афігенная проста, іншага слова не магу падабраць, цудоўныя маскі, зробленыя палішуцкімі майстрамі, вось, калядныя, і яшчэ і зорку ён везе, якуюсь там суперспецыяльную калядную. Вось. І адразу пасля, як скончваецца тур Сяржука Доўгушава, хутка таксама будуць абвесткі, да нас прыязджае Александр Чарнуха. Вось. Мы вельмі рады, што гэта адбываецца, і спадзяюся, што далучацца гарады, праедзецца па Амерыцы менавіта ўжо з, па-першае, ну, пра кнігі свае распавядзе, у яго зараз рыхтуецца і, можа быць, нават паспее выдасца кніга да тура, ўжо новая, кніга апавяданняў, і, канешне, ну, распавядзе нам пра беларускую музыку. Вось. І ён прыгатаваў шмат цікавых сюрпрызаў. Вось. Поэтому мы ўсе зможам пабачыць Александра Чарнуху не толькі на канале Сепультура, вось, але ж яшчэ і ўжывую памацаць, паабдымацца, пазадаваць всякие пытаннічкі, вось, і пафотаграфавацца, конечно ж. Куды ж без гэтага? Паабдымацца, гэта ты Это супер. А чаму не? Ну, Это только з яго добрай волі. Не, ну Калі чекайте, там пагадзіцца. да, ён едзе з жонкай разам, поэтому там паглядзім. Вось, як яно будзе. Вось. Так што, Александр, калі нас слухаеш, то мы цябе вельмі чакаем. І таксама з таго, што прынамсі чым займацца буду я, і зараз вядуцца перамовы, бо вельмі добра сустрэлі і цёпла і з Дмітра Лукашука, які прыязджаў ужо вось, ну, як бы 2 гады таму. Таму зараз ёсць ідэя, чтобы ён прыехаў яшчэ раз да нас. Вось. Магчыма, гэта будзе восень, ну, там розныя лагістычныя всякие там пытанні. Ёсць ідэя таксама паяднаць гэта, як мінулы раз, з беларусамі ў Канадзе. Вось. Ну, карацей, ёсць пляны. Спадзяюся, што яны атрымаюцца. Вось. Але зараз вы пра іх ведаеце. І хочу таксама сказаць вялікі дзякуй кожнаму беларусу, хто далучыўся і прыйшоў на канцэрты, выступы, набыў квіткі і гэтак далей. Мушу канстатаваць, што без гэтага мы не можам прывозіць пакуль актораў. Мы б, конечно, вельмі хотели сказать: та-да-да-дам, все бесплатно, заходите, калі ласка, ў хату. Пакуль у нас такой схемы не атрымліваецца. Поэтому для нас, каб далей ладзіць гэтыя туры і запрашаць да нас актораў, літаратараў, музыкантаў, гэтак далей, тым самым падтрымліваць беларускую культуру, архіважна, каб вы да нас прыходзілі і падтрымлівалі сваімі ахвяраваннямі, вось, які большая частка ідзе все на арганізацыю і на аплату ганарара самому нашаму гостю. Поэтому дзякуй кожнаму, хто дайшоў, ну і дзякуй наперад кожнаму, хто вырашыць прыйсці. Спадзяюся, такіх будзе больш. Чым будзе больш вас, тым будзе больш музыкаў, вось, і тым больш будзе разнастайнае беларускае жыццё ў Амерыцы.
Дзякуй, Надзея. Я таксама маленькі каментар дадам, што ў гэтым годзе, дзякуючы падтрымцы АБА, якая падтрымала суполку беларусаў Мічыгана, у нас адбыўся кватэрнік Юрыя Стыльскага, і таксама у нас вельмі маленькая суполка, вельмі цяжка штосьці арганізоўваць. І менавіта дзякуючы АБА гэта адбылося, і ўсе такія былі натхнённыя, там людзі 2 гадзіны на машыне ехалі, каб папасці на гэты кватэрнік, таму я спадзяюся, што гэта толькі пачатак, і мы будзем расшырацца і рабіць болей. Таксама у тэму твайго вось прамовы нам у Фейсбуку прыйшоў каментар, спадар спытаўся, што кажа, ну вось класна, вы арганізоўваеце туры, а як можна простым людзям спрычыніцца да гэтых тураў, і мы хацелі бы даць адказ, што мы вельмі адкрытыя да любой супрацы камунікацыі, акрамя таго, што там у нас сябры АБА прадстаўляюць розныя суполкі, нон-профіты, нейкія арганізацыі, і яны прымаюць удзел арганізацыі. Таксама мы супрацоўнічаем з іншымі суполкамі, якія не ўваходзяць у склад АБА. А яшчэ таксама мы вельмі адкрытыя да супрацы, калі вы напішаце на наш e-mail info@togeza, мы потым вось там скінем у чацік ці у тым жа лінктры вы з нашым можаце знайсці кантакты нашы ў любыя соцсеткі, мы заўсёды чытаем паведамленні, мы вам адкажам, калі ваш праект, ідэя супадае з мэтамі нашай арганізацыі, нам адгукнецца, мы вельмі адкрытыя да супрацы. Таксама ўвесь гэты год у нас былі тут вось Ганна вельмі плённа працавала нейкія змены над зменамі ў статут, і мы вельмі хочам расшырацца, каб да нас больш далучалася і сяброў прыхільнікаў, і валянтэраў АБА. І ў наступным годзе таксама сачыце за нашымі соцсеткамі, будзем даваць аб'яўкі і пасты, як нам больш камунікаваць з нашай аўдыторыяй, як больш пашырацца, як вы можаце да нас звяртацца з праектамі. Таму дзякуй за водгук, за каментар, мы будзем працаваць над гэтым. Ну і, напэўна, перайдзем да наступных івентаў у дыаспоры. У гэтым годзе сябры АБА удзельнічалі як і ў арганізацыі, так у оргкамітэтах, так і былі партнерамі 2 вялікіх івентаў. Адзін з іх гэта быў бізнес-форум Асацыяцыі беларускага бізнеса за мяжой АББ з 2 Б, які прайшоў у сакавіку у Вашынгтоне. На іх вось якраз і Ганна, і Марыя былі, яны падзеляцца з намі сваімі ўражаннямі, і